Нараджэнне ж Ісуса Хрыста было такім. Калі маці яго Марыя была заручана з Язэпам, перш чым яны злучыліся, выявілася, што яна мае ва ўлонні ад Духа Святога. Язэп жа, яе муж, паколькі быў справядлівы і не хацеў яе зняславіць, надумаўся тайком адпусціць яе. А калі ён пра гэта думаў, вось анёл Господаў паказаўся яму ўва сне, кажучы: «Язэп, сын Давідаў, не бойся прыняць Марыю, сужонку тваю, бо што ў ёй пачалося з Духа Святога. Яна ж народзіць сына і дасі яму імя Ісус, бо ён збавіць народ свой ад грахоў іх». А ўсё гэта сталася, каб збылося тое, што сказана было Господам праз прарока, які казаў: «Вось жа дзева панясе ва ўлонні і народзіць сына, і назавуць імя яго Імануэль, што значыць Бог з намі». Затым Язэп, узняўшыся ад сну, зрабіў так, як яму загадаў анёл Господаў, і прыняў сваю сужонку. І сказала Марыя: «Узвялічвае душа моя Господа, і ўзрадаваўся дух мой у Богу, збаўцы маім, бо зірнуў ён на пакорлівасць служкі сваёй. Вось адгэтуль шчаснай называць мяне будуць усе роды, бо зрабіў мне вялікае, магутны і святое імя яго, і міласэрнасць яго з пакалення ў пакаленне тым, што баяцца яго. Выявіў магутнасць рукі сваёй, разагнаў пыхлівых у намерах сэрца свайго, спіхнуў моцных з пасада і ўзвысіў пакорлівых, галодных насыціў даброццем, а багацеяў адправіў ні з чым. Прытуліў Ізраэля слугу свайго, памятаючы на міласэрнасць, як прадказваў бацькам нашым, Абрагаму і нашчадкам яго навечна. І заставалася з ёю Марыя каля 3 месяцаў і вярнулася ў свой дом.